першасна, перад тым, як пачынаць распавядаць ужо непасрэдна пра розныя прозвішчы вельмі выбітных навукоўцаў, я распавяду пару слоў пра сябе, каб было больш-менш зразумела вам, чаму я тут знаходжусь і чаму вось выбрала гэтую тэму. Мяне зовут Света. Я вучылась на факультэце радыёфізікі. Да рэчы, ці ёсць тут хтосьці, хто ўвогуле з фізікай неяк звязаны? Падыміце рукі, калі ласка. Ну вось, бачу людзей, цудоўна, не так шмат. І гэта в цэлым таксама неплохо, што людзі з іншых тэмаў прафесій цікавяцца. Вось, і калі я вучылася ў школе, мне было, як это я сама для сябе называла бэт-тріп з фізікай, тому што я дрэнна яе разумела, і потым я чула, што шмат у каго з маіх знаёмых таксама падобныя ўражанні. У іх была ці не вельмі добрая настаўніца, ці ім кепска тлумачылі, і было не вельмі добра зразумела. І таму яны не вельмі хацелі звязваць сваё жыццё з вось менавіта навукай. Ось. І потым, калі я ўжо паступіла в універсітэт, я зразумела, што ўсё, здаецца, не так уже складана. А потым, папрацаваўшы нейкі час в IT-канторе і немножко расчараваўшись той атмасфере, подумала, блин, што ж рабіць, чым заняцца. І вырашыла, так я магу быць выкладчыкам. Так, тым больш, гэта будзе для мяне нагода вывучыць фізіку, калі ты штосьці хочаш вывучыць, гэта вельмі класная быть выкладчиком, ты и учишься сам, ты как бы опережаешь, там, можно сказать, студентов на несколько тыдняў, месяцев и распавядаешь им некую тему, потому что ты просто сел и доўгі час прочитал и разобрался. Спочатку меня гэта крыху хвалявала, пакуль я не побачила у Стивена Хокінга, вось прикладно, принамсі, такую же цитату, которую я вам зараз сказала. Можете в Википедию зайти, когда он писал, что вот я выкладаю, приезжаю где-то на 2 тыдні по ведах. Вось. Гэта в целом гісторыя шматлікіх выкладчыкаў. Чаму я ввогуле нейкім чынам апынулась вось тут і распавядаю вам гэтую тэму? Тому што мне падаецца, што навука гэта вельмі цікава, прынамсі фізіка гэта не так складана. В ёй можна разабрацца, але шмат і падручнікаў, шмат тэкстаў напісаны даволі складанымі словамі, і для таго, каб все ж таки разабрацца, трэба вельмі шмат высілкаў, вельмі шмат часу прысвяціць. Але калі ты даходзіш да разумення, у цябе вельмі прыемнае адчуванне, ты вырашыў некую задачу, паглядзеў у канец падручніка, пабачыш, што адказ сходзіцца з тваім рашэннем, вау, сашлось, я зразумеў, як яно работае. І мне б хацелася, каб ввогуле беларускае грамадства і, напэўна, грамадства ва ўсім свеце больш мела такія прагрэсіўныя мэты, развіваць навуку не для непасрэднага прыбытку, грошай з яе, а для таго, каб мы рабілі нейкі новы этап развіцця ўсяго чалавечества. І вось я прыкладна так бачу, што мы ўжо з вами наступны раз сустракались не тут, а, напрыклад, дзесьці в зале на Луне, і там маглі правесці нейкую канферэнцыю, просто таму што у нас, у кожнага ў цэлым, нават маючы розныя базы, розныя досведы, мы мелі бы нейкі базавы досвед у навуцы, у той же фізіцы, такі, который дазваляў разумець розныя тэорыі 20-го стагоддзя, пачатку 21-го, вельмі добра, каб кожны з нас, для яго гэта было як правапісанне. Гэта моя такая мара. Вось. І таму сьогодні я буду распавядаць вам тое, што я зразумела з тых шматлікіх кніжак, які я прачытала пры тэорыі адноснасці. Таксама, калі у кагосьці з вас будуць пытанні, задавайце, можете падняць руку. Мы поглядим, можете поднимать по ходе справы, по ходе моего расповеда. Я поспробую отказать на питання. І калі хтосьці з вас адчувае, што я неправільна штосьці зразумела, вы таксама прачыталі кніжкі і зразумелі лепш, гэта цудоўна, і мы з удовольствием заслушаем, наблизимся к ісціне. Моя мэта – гэта навуковая ісціна. Вось. Таксама для мяне яшчэ адзін невялічкі выклік – гэта размаўляць пра фізіку на беларускай мове. Я буду імкнуцца выкарыстоўваць розныя тэрміны, некаторыя перакладаючы адразу
в галаве, тому што вельмі цяжка знайсці менавіта кнігі на беларускай мове датычна гэтай тэмы. І таксама буду удзячна, калі вы будзеце дапамагаць, і што казаць неправільнае слова, вось так правільна, я паспрабую яго запомніць. Ну што, пачнем, напэўна. Якщо будуть питання, подимайте руку, задавайте. Так, поглядим, чи воно працює, стрілочки. Я хочу почати свій розповідь не непосредственно одразу з теорії, а с одного из парадокса. Парадокс – это такая некая ситуация, которая подается неразрешимой в некий момент, когда вы її назираєте, аналізуєте, усвідомляєте, але праз некий час, розібравшися, становится зрозумело, что есть все ж таки некая истина. И вот один из парадоксов называется парадокс тычки и адрины. На русской мове он звучит парадокс шеста и сарая. И то, что вы бачите, это иллюстрация гумна, так, адрины. Тут некалькі, 1, 2, 3, ну можна пакуль паглядзець на першую выяву, каб паспрабаваць зразумець, пра што ж будзе гаворка. Вось. Гэта гумно, у якое рухацца будзе вось такая тычка, да, вы бачыце вось гэтую палосачку, якая чырвоным намалявана. Мы уяўляем сабе бегуна, які трымае гэтую тычку і спрабуе на хуткасці, якая набліжаецца да хуткасці святла, так, з хуткасцю якой свет, да, вось ад лампы, свет ад сонца ідзе да нас. Мы уяўляем, канешне, гэта не па-сапраўднаму, але мы уяўляем, што хтосьці з нас, любы чалавек, ён трымае гэтую тычку і спрабуе разагнацца да хуткасці святла і прабежаць праз вось гэтае гумно. Што ж у дадзеным выпадку будзе адбывацца з гэтым чалавекам і з яго тычкай? Што будзе адбывацца? Тут будзе мець месца такі эфект, гэта я вам ужо крыху прыадкрываю, магчыма, вы ўжо гэта ведаеце, гэта добра, ісціну пра то, што чалавеку, які знаходзіцца проста ў гумне, да? Мы з вами, напрыклад, проста сидзім, все астатнія людзі, акрамя бегуна, і не рухаемся, і назіраем за чалавекам, які прабегае праз гумно. І мы пабачым, што яго вось гэта адлегласць тычкі, яна скарасцілась. Гэта будзе эфект скарачэння даўжыні. Такім чынам, калі мы першасна, напрыклад, падабралі тычку крыху даўжэй за гумно, так, то для назіральніка, які проста вось сидзіць і не рухаецца, так, назірае за чалавекам, які бяжыць, ён зможа закрыць у нейкі момант дзве дверцы, і такім чынам гэтая тычка апынецца у нейкі момант поўнасцю ў гумне. Гэта адна частка парадокса, і тут дзівам з'яўляецца тое, што гэта тычка, якая у нашай сістэме, якая не рухаецца, знаходзіцца в пакоі, яна будзе крыху даўжэй за гумно. Калі ж мы яе разганяем да хуткасці вельмі хуткай, амаль як хуткасць святла, то яна сціскаецца, і можа змясціцца ў гумне. Гэта тое, як бачыць чалавек, які проста стаіць і назірае за сітуацыяй. Што ж адбываецца з боку гледжання таго чалавека, які бяжыць з тычкай? У яго будзе крыху іншае. Так, цікава тут, як гэта лепш переключаць. Момент, оно все пачне здвигацца, і тады я буду клікаць. Што адбываецца? Вось гэтыя 3 наступных малюнка. Для гэтага ж чалавека, які бяжыць, у яго поўнасцю супрацьлеглая сітуацыя. Ён бачыць, што гэтае гумно сціскаецца, а у яго сістэме, у яго вось гэтым вельмі хутка рухаючымся свеце, яго тычка мае той памер, якой і мела, калі ён яе памераў. І вось мы можам пабачыць, што калі ў першым выпадку мы бачылі, што в нейкі момант можна закрыць дверцы срадна-часова, дверцы гумна, то ў другім выпадку яны не зачыняюцца адначасова для таго чалавека, які разагнаўся з хуткасцю блізкай да хуткасці святла. І тады ўзнікае пытанне, а хто ж з іх правы, так? З одного боку
і той правы, які стаіць на месцы і назірае, так, ён закрыў дзве дверцы і тычка змясцілася. Але калі мы самі пачынаем бегчы на такой хуткасці, то атрымоўваецца у нас зусім іншая карціна. Так? У нас будзе спачатку зачыняцца першая дверца, потым яна адчыняецца, і тычка праходзіць далей і зачыняецца другая дверца. Накшталт вось гэтая падзея закрыцця дверцы наступае не адначасова. Так? Хаця ў першым выпадку яна была адначасова. І увогуле ідэя такая, што ў дадзеным парадоксе правы абодва бакі. Правы і той чалавек, які ў сістэме спакою знаходзіцца, і той чалавек, які рухаецца. Але гэта спачатку падаецца нейкай такой ловкай махінацыяй, можа быць, нейкай такой гульнёй розуму цікавай. Тым не менш, атрымоўваецца, што сітуацыя з памерамі аб'ектаў залежыць ад таго, з якой хуткасцю мы рухаемся. Ну, гэта мы пачалі з такого парадокса. Цяпер ужо будзем крыху, што будзе далей. Калі распавесці проста непасрэдна тэорыя адноснасці заключаецца ў раз, два, тры, то, як мне самой падаецца, будзе не зусім зразумела, ну яна ў гэтым заключаецца, а чаму столькі шуму вакол яе, чаму столькі людзей пра яе гутараць, незразумела, чаму Эйнштэйна, вось гэтыя все малюнкі, дзе ён там з языком, там усіх вісяць в кабінетах, чаму ён такі папулярны? Дык вось для того, каб зразумець менавіта вось незвычайнасць вось гэтай сітуацыі, на мой погляд, трэба разабрацца самага крыху з гісторыі, якім чынам склалася, якая праблема склалася на пачатку 20-го стагоддзя, якая была вырашана вось гэтая теорія адноснасці прынесеная. І вось мы будзем з вами зараз крок за крокам спрабаваць гэта зразумець. Мне пакуль цяжка ацаніць, наколькі гэтая інфармацыя будзе менавіта зразумела для вас, якщо вы можете зноў жа задаваць пытанні, но я разлічвала, наколькі гэта магчыма, на проста логіку, што я проста спрабавала неяк паслядоўна раздзяліць гэтыя часткі, каб было бачна, адкуль лагічна выходзіла што і як. А вот наступят эти события одновременно или вообще не наступит ли каждый? У сістэме бегуна яны не адначасова. То есть у яго зачыняецца события закрывання двери одновременно у него не будет? Да. Вось у гэтым выпадку яго не будзе. Зараз я крыху падвіну, каб надпісы не з'ехалі. Калі хтосьці захоча паваланцёрыць і дапамагчы, гэта прыветствуецца. Я, звычайна, працую з Linux, і таму трэба прэзентацыю захоўваць в PDF-кі, каб потым шрифты не палецелі. Так. Дык што значыць увогуле теорія адноснасці? Трэба сказаць, што тэрмін теорія адноснасці ўвёл не сам Эйнштэйн, яго ўвёл Макс Планк, калі уже там крыху разабрались, што да чаго, гэта моя інтэрпрэтацыя. Але теорія адноснасці была і дагэтуль. Што гэта мелася на ўвазе? Вось гэта в целом задачи, напевно, какого-нибудь, ну, може, у когось дзеці може писати 3-го, 4-го, 5-го класу, може раней, коли ми ведаем, що рухається один об'єкт, і коли, наприклад, рухається тягничок, і рухається чоловік, то худкость і тягничка, коли ми стоїмо на платформі і хочемо поміряти худкость чоловіка, який біжить по тягнику, то і худкості будуть складуватися, так? Коли яны бігуть у один бок, ну і відповідно обійматися, коли яны бігуть у розныя бакі, так? І гэта для нас вельмі натуральна. Я мяркую, што кожны чалавек вырашыць такую задачку. І падаецца, ну ок, все, тут все зразумела. Я спадзяюся, што пакуль зразумела ідзея вось гэтая, так? Чаму яна называецца тэорыя адноснасці класічнай механікі? Гэта класічная механіка. Ну, вось механіка апісвае рухі розных целаў, нагадваю вам. І ёсць такія пару ураўнанняў. Я в любом выпадку падвышаю вас у ўзровень, калі вы забылі, што такое ураўнанне, вы можете некаторыя з іх тут назіраць, зноў жа потым задаваць пытанні. Гэта вельмі простыя ўраўненні, і яны пра тое ж самае, што было на папярэднім малюнку.
што калі мы хочам даведацца новую каардынату, мы проста аднімем ці дададзім хуткасць умножыць на час. Так што вельмі таксама зразумела. Гэта задачка, там, напэўна, 3-го класа, магчыма. Мы уже маем справу з нейкімі сістэмамі адліку. Хто можа сказаць, што такое сістэма адліку? По-русски система отсчета. Вашими словами. Я просто хочу некий диалог, зрозуміти, що ми криху на одной хвалі, і ви прикладно розумієте, ловите, да, про що я кажу. Способ указания положения в пространстве. Дякую, так. Ну, можна так сказати, так. І для вас так само знайомо, в даденому випадку X, Y, Z, це вишиня, да, ширина і довжиня. На кшталт ми б могли вибрати некий кут за нульовую кромку, да, і тоді було б вельми легко указати координат кожного чоловіка, так, у його було б кількість метрів від гэтага краю, так, кількість метрів від той стіночці. Ну, по вишині ми всі сидимо на одному зровні, да, ніхто в повітрі не висить. Значить, ми були б там, наприклад, там, один пункте. І тут показується просто, що одна система координат зміщається відносно другої, і це, по сутності, просто абстрактная запись того же самого, что человек — это одна система координат, он рухается, наприклад, а тягник — другая. Ті, наоборот. Я, яка стою на платформі, назираю за тягником, у мене система адліку відносно землі, я не рухаюсь так відносно землі, а тягник рухається відносно землі, так, і коли чоловік біжить по тягнику, то он може, коли він хоче, то він може назирати, яка у його худкость відносно тягника, да? Яка худкость відносно землі, тоді він додавить всю таку худкость тягника. Спокуль, зрозуміло, це вельми такі прості уравнення механіки, які перше приписують, що їх записав, асенсував Галілей. І тому можна сказати, що це теорія відносності Галілея у тим сенсі, що для усіх систем адліку, да, которые рухаются с худкостью постоянной, то есть худкость не меняется, да, то для них будет справедливо это уравнение. И они все одна дотична другой будуть равноправними. Это вельми, так можна жартувати, зараз шмат тема, да, відносно там рівності поміж різними людьми. І ось поміж системами адліку завжди була рівність, тому що вони можуть бути, можна перейти від одної к другой, так, ми можемо відносно землі глядіти, ми можемо глядіти відносно техніка, ми можемо глядіти відносно космічного корабля. І для них буде все те ж саме, коли у них постійна худкость. Коли у них худкость не постійна, значить вони будуть з поскоренням рухатися, чи з замедленням, ситуація криху поміняється. Так? Але тут буде просто ще один множитель, який буде показувати, як міняється худкость. Так? Тому що поскорення – це змінення худкості. Я думаю, що тих, хто є ровер чи машина, ви прикладно відчуваєте слово поскорення, худкость. Це просто на такому рівні, коли прямо це як фізичний термін не улавлюється, це нічого страшного. Ось. І тому першісна теорія відносності – це про Галілея. Тоді ж подається, а що далі? Чим далі ще проблема? Треба сказати, що вся механіка, то есть весь мир был как бы механікою до того, як науковці почали вивчати більш, скажімо так, маленькі об'єкти. Поки вони вивчали об'єкти, такі, які можна ось помацати, кинуть шарик, да, ось тягничок покатити, ці вазочок, ці щось. З гэтымі об'єктами, які можна було помацати, їм було зрозуміло. Їх уже описав там Галілей, їх описав Ньютон. Значить, закони Ньютона, вони якраз описують рух гэтых об'єктів. Так само вельми можна при жаданні вивчити, що Ньютон же і описав, наприклад, і різні інші науковці рух небесних тіл. Тому що вони великі,
і іх можна было пасчытаць, паназіраўшы, як яны рухаюцца. І потым, калі Ньютон знайшоў ураўненне, ён ужо мог падлічыць, як рухаюцца паміж сабой планеты. Такім чынам знаходзіліся новыя планеты, напрыклад. Ну гэта ўсё яшчэ толькі механіка, гэта не іншыя раздзелы нейкія фізікі. Вось. Складанасць з'яўляецца тады, калі розныя навукоўцы пачынаюць вывучаць, напрыклад, святло. Святло, ввогуле, гэта электрамагнітная хваля. Тут ужо, магчыма, складанне, но тым не менш, не пужайтесь гэтых слов. Я думаю, што в цэлым усе і так чулі калісьці, што да, свет гэта хваля, штосьці такое квантавая механіка ввогуле кажа, што гэта і часціца, і хваля, ўжо становіцца значна складаней. Але мы пакуль кажам толькі пра хвалю. Я для сябе так вырашыла, просто трэба выдохнуць і прыняць гэта як ёсць. Накшталт, окей, свет гэта хваля, я пакуль цяжка гэта уявіць. Просто вельмі лёгка, калі мы глядзелі на цягнік, мы глядзелі на чалавека, які ідзе па цягніку, тады было зразумела, мы можам гэта уявіць, мы можам гэта нават паўтарыць, памеряць, пасчытаць, все окей. Калі жа мы кажам пра нейкія рэчы, якія нам вельмі цяжка памеряць, то гэта ўжо такія абстрактныя рэчы, і мы можам толькі уявіць іх. Ну, накшталт, калі мы кажам пра свет і што ён сябе ўяўляе, мы ўжо толькі уяўляем гэта. Непасрэдна ён так ні ў якім прыбліжэнні, напэўна, не выглядае. Дык свет гэта, як знайшлі навукоўцы, гэта калі у нас ёсць электрическое поле, крыху электричества, яно порождает новое магнитное поле порождает электричное поле, и яны вось так порождают одно, перемещаясь в некой просторе. І вось, калі схематычна, то гэта адна з папулярных такіх выразаў, і гэта паказвае то, што свет складаецца з электрычнага і з магнітнага поля. Але не толькі свет, ёсць іншыя хвалі, яны таксама ёсць электрамагнітныя, ну мы з вамі, напрыклад, зараз толькі пра свет гутарым. Для навукоўцаў пастала такая задача, што зараз я таксама змяшчу крыху слайд. Напрыклад, Максвелл, ён апісаў ураўненне якраз вось таго, што я зараз вам распавяла, што одно поле электрычнае порождает магнітнае, ён сфармулировал ураўненне, которое описывает гэта. Калі на іх доўга глядзець, нічога не адбудзецца, але вось той сэнс, які я вам распавяла, у іх укладзены, і пры жаданні іх можна выкарыстоўваць, каб штосьці пасчытаць, ці вынайсці нейкія залежнасці паміж працэсамі. Што адбылося з хвалямі? Што хуткасць распаўсюджвання хвалі не залежыць ад таго, як распаўсюджваецца крыніца хвалі. Што гэта значыць? У нашым верхнім малюнку атрымоўваецца, што калі мы стаім на платформе і назіраем за чалавечкам, то чалавечак, які бяжыць па цягніку, у яго будзе хуткасць якая? Яго хуткасць плюс хуткасць цягніка. З хвалямі гэта не работае. Гэта тое, як гэта вынайшлі не толькі Максвелл, але розныя навукоўцы з розных сторон. Яны зразумелі, што хваля распаўсюджваецца з аднолькавай хуткасцю. Неважна, як хутка будзе рухацца цягнік, калі ў ім включыць спышку, то хуткасць будзе некая адна. Ці ён будзе рухацца ў другую сторону, это не значит, што хуткасць света зменшыцца, напрыклад. І гэта вельмі цікавая з'ява апынулася. Гэта ўжо такая незразумелая сітуацыя. Атрымалася, што для такой сітуацыі мы ўжо не можам скарыстацца ураўненнямі Галілея. Мы ўжо не можам проста прыплюсаваць вось гэтую новую хуткасць да той хуткасці, которая у нас была. Вось яшчэ одна такая теорія, яна называецца теорія эфіра.
І, магчыма, хтосьці, там іх было некалькі теорій пра эфір, тут некалькі з іх выкладзены. Кто-нибудь з вас чуў пра эфір? Расскажите кто-нибудь, что такое эфир, что вы ведаете? Среда носитель. Добра. Да, дякую. Атрымоўваецца, што калі навукоўцы вывучалі іншыя тыпы, скажем так, іншыя віды хваляў, напрыклад, гукавыя хвалі, так? Ці хвалі там на вадзе, так? То для того, каб хваля пайшла хваля, да, трэба адмысловае асяроддзе, упругае асяроддзе, па якому гэта хваля можа распаўсюджвацца. Калі, напрыклад, у вакууме мы не пачуем гук, таму што гук не будзе распаўсюджвацца, да, у вакууме. Для яго гэта не з'яўляецца упругім асяроддзем. І таму, калі навукоўцы вынайшлі, што ёсць, што свет — гэта хваля, яны пачалі думаць, так, а значыць, павінен быць нейкі асяродак, таксама упругі, да, у якім распаўсюджваецца свет. Ну, вельмі лагічна. Людзі так думалі, так, свае думкі будавалі. І яны назвалі гэтае рэчыва эфірам. Было некалькі теорій, асноўная ідзея такая, што эфір запаўняе ўсю прастору. Гэтая назва пайшла яшчэ з древніх грэкаў. Не згадаю, хто дакладна, можна пры жаданні глянуць, хто прапанаваў першы раз, што эфір запаўняе ўсю прастору у космосе паміж там планетамі, зоркамі і гэтак далей. І вось было некалькі теорій. Тады у чым паўстала задача? Трэба вылічыць хуткасць святла адносна эфіру, так? Эфір у нас тады некае рэчыва, якое заўжды пакоіцца, з'яўляецца, скажем так, той сістэмай, адносна якой мы будзем все астатнія параўноўваць з эфірам, так? І пастало пытанне, а як жа распаўсюджваецца святло адносна эфіру? Былі некалькі тэорый, розныя навукоўцы спрабавалі прыдумаць штосьці, потым яны нейкія падсчёты, нейкія эксперыменты ставілі, каб, вядома, даказаць сваю тэорыю, ці, калі яна не сцвярджалась, яна проста адпадала. І вось было некалькі з іх. Адна з іх была такая, што, напрыклад, вось Земля у нас рухаецца, она в эфире, так? І эфир, она цягне за сабой эфир, так? Гэта вось, напрыклад, тэорыя захопленага эфіру. Яна захоплівае кусочак, і вось ён цягнецца за зямлёй. Тады, напрыклад, той, хто гэта прыдумаў, Герц, ён спрабаваў вынайсці нейкі коэфіцыент, а колькі эфіру цягнецца за зямлёй. Вельмі таксама натуральная задача. Напрыклад, Френель, калі тэорія Герца не вельмі была паспяховай, но накшталт яго эксперыменты не сыходзіліся з тым, што ён прапанаваў. Френель прапанаваў іншую ідэю, што эфір запаўняе ўсё, што у кожным рэчыве ёсць эфір, і кожнае рэчыва запоўнена эфірам, ну проста плотнасць эфіра крыху там змяняецца, нешта па-іншаму. Ён падлічваў для такой сітуацыі. Лоренц пайшоў яшчэ далей. Трэба сказаць, што ўраўненне Лоренца гэта потым тыя ж самыя ўраўнення, которые выкарыстоўвае Эйнштэйн, но мы паглядзім, што Эйнштэйн робіць яшчэ і новую думку, да? То есть ён придумывае новую як бы модель, як думаць, а Лоренц ён яшчэ думае па старай думкі, таму ён разглядае толькі пра эфір. Эфір, што пакоіцца, ну гэта значыць, што вось эфір пакоіцца, і мы можам лічыць, што ён у нас какая-то такая система адліку номер 1, самая классная, самая зразумелая, тому что она не рухается вообще ніяк, да? Значит, все астатнія планеты, зоркі, люди ў цягніках, яны будуць рухацца адносна эфіру, так? Крыху зразумела ідзе, што вось была вось гэта розныя тэоріі. Да чаго мы ідзём? Што зараз эфіру не існуе, гэта самае асноўнае, што эфіру няма. Калі хтосьці яшчэ думае, што мы жывём і плаваем в эфире, і Земля таксама, нет, цяпер гэта толькі метафора, да? Калісьці гэта была метафора тэлебачання, зараз, пэўна, криптовалюты, ось, і, може бути, яшчэ штось. Але з часу навукоўцы спрабуюць прынесці, вярнуць абратна эфіру навуку і назваць штосьці іншае эфірам. Ідём далей. І вось гэты эксперымент, ён, па сутнасці, такі быў эксперымент Майкельсона, ён некалькі рабіў такіх эксперыментаў. У яго была такая ідэя. Ён хацеў замерыць, як будзе адрознівацца хуткасць святла
яка по руху Зямлі, так, з хуткасцю святла, яка перпендикулярна руху Зямлі. Так? Тобто, коли там Земля вращається, то ось одно світло так, а другое ось так. Да? І подавалось би, нічого собі, така задача грандіозна, як він ввогуле мог такое взяти і поміряти. Все спрощается, коли вы починаете вивчати оптику, тому що там є різні цікаві ефекти, наприклад, ефект інтерференції, накладання волн, і з допомогою менавіта гэтага ефекта, накладання волн, можна було поміряти розницю у тим, як проходить ось так свет і як він проходить ось так. І нам не було важно, яку конкретно отлеглость ми беремо. Так? Будемо брати кілометрову отлеглость з Землі там, до чого-небудь, ті ми візьмемо там невеличку отлеглость. Нам буде важно просто розниця поміж тим, як світло пройде один кусочок там, і другий кусочок такой же. Ну, відомо, це ще залежить від того, як добра установка зроблена. Я бачу питання, да? А какая скорость движения Земли по орбите? Ну, чтобы понять хотя бы, насколько она влияет относительно скорости света. Ой, Господи, я не пам'ятаю, але я буду вдячна, коли ти поглядиш, може, в Гуглі десь, да, і скажеш, щиро кажучи, я как бы ведаю, що я можу розібратися в інформації, ті пошукайте її, коли не вивчила ще. Так, є ще питання. О, чудовно, дякую. 30 км в секунду. Ну, на кшталт науковці думали, що хуткость світла може ще змінитися, да, в залежності від того, чи рухається світло уздовж, чи рухається папера. І були вельми здивлені. Тобто тут гэты експеримент я ще хотіла доказати теорію ефіра, але він доказав інше. Він доказав те, що хуткость світла має некое конечное значение. Так? То есть світло не розганяється, як хоче. Там, хочу сьогодні там, вот, повольно лечу, а завтра худшей, а післязавтра я ще розганюсь. Світло рухається завжди з одною і тою же худкостю, яка равна, ось ця лічба, так? 3 умножить на 10 восьмой, да? 10 восьмой, это значит 8 ноликов після 3, да? Умовно. Ага, питання? Чудовне питання. Так, я прочитала такий жарт дотично вашого питання, який заключався в тому, що це раз теорема простості Ейнштейна, то коли Ейнштейн буде летіти з худкістю світла і буде глядітися у люстерка, типа бачить він своє адлюстрування. Чим жарт, тому що, каб щось нам побачить, нам треба, каб світло адлюструвалося від цього об'єкта і вернулося нам в очі. Так? І тут питання, а коли ж він сам рухається з худкістю світла? Як же світло може рухатися? Чи є у когось ожидання відказати на це питання? Побачить. Побачить. Чому? Ну, для него там будет все не так, как для нас. Ну, і це так само, тому що ми ж з вами тільки що довідалися, що у світла для хвалі неважно, з якою худкістю рухається криниця. Так? Тобто криниця – це той чоловік, який рухається, так? Але коли ми рухаємося з худкістю, яка наближається до худкості світла, і випускаємо якусь спишку світла, то ця вспышка буде рухатися знову з худкістю світла. Не більше і не менше. Знову худкістю світла. Нет, не побач, не побач. Она уже будет опережать нас знову. Как бы ось так. Коли ти рухаєшся вже з худкістю світла, наступна буде знову з худкістю. Тобто вона не складається. Так? Ось так, не так просто, як ось з чоловіком у тягнику, воно складається худкості, але криху по-іншому. Це вже там формула складання криху. Ось. І цей досвід показав, що у світла є докладна худкость. І тут так само спробували різні науковці зрозуміти, ладно, якась докладна худкость, мабуть, він яким-то чином увлікає ефір, тягне за собою, і ось так ловко отримовується цю худкость заховати. Так, як це називається? Постулат Ейнштейна. І ось ми з вами добрались до сутності менавіта тих ідей, які скомбінував Ейнштейн з тих, які догетуль на протягу 19 століття розпрацьовувалися різними науковцями. Зараз я знову клікну надпис.
бачым, што ён робіць такое дапушчэнне, што вось мы з вами, калі гутарылі пра эфір, памятаеце, была такая думка, што эфір пакоіцца, а все астатнія сістэмы рухаюцца адносна яго. І так у навукоўцаў было жаданне знайсці некую сістэму, якая нібыта вось яна стаіць на месцы, а все астатнія проста рухаюцца адносна. Так? І Айнштейн кажа, няма такой сістэмы. Няма сістэмы, якая вось не рухаецца ўвогуле. Ва ўсім свеце, ва ўсіх там галактиках, космосе няма такой сістэмы. Усе аб'екты рухаюцца адзін адносна аднаго. Мы самі з вами выбіраем, якую сістэму выбраць там загалоўную, калі нам вось яна спадабаецца, можам сказаць, вось сегодня вось гэта будзе для нас асноўнае, і мы адносна яе будзем падлічваць хуткасці розных іншых аб'ектаў. Напрыклад, сёння для нас цягнік, гэта будзе сістэма адліку, і мы будзем глядзець, як чалавечак бегае адносна цягніка. Так? У другі дзень мы выберем зямлю адносна сістэмы адліку, і тады будзем глядзець, а з якой хуткасцю рухаецца цягнік, а з якой хуткасцю рухаецца чалавек у цягніку адносна зямлі. Так? Вось гэта ідэя, зразумела, што ён проста распаўсюджваў гэты прынцып адноснасці, які быў у Галілея, толькі ён распаўсюджвае і далей, і на всё. Так? І наступнае дапушчэнне. Ён сцвярджае, што хуткасць святла з'яўляецца вось гэтай велічынёй незменнай, аднолькавай, якая равняецца 3 умножить на 10/8. Так, вось ён сцвярджае, што вось гэта хуткасць святла, яна заўжды яна пастаянна, яна сталая, яна канстанта. Так, вось канстанта, велічыня, якая не змяняецца. І падаецца, што асоба ў гэтых словах мала чагосьці пряма незвычайнага. Тут самае незвычайнае было тое, што ніхто да яго не взял і гэтыя две думкі разам не паставіў. Ніхто не паспрабаваў менавіта два гэтых светапогляда спалучыць разам. І ў гэтым была самая навізна. Пасля гэтага ён паспрабаваў зразумець, а як жа цяпер у нас будзе апісвацца розныя хуткасці, розныя аб'екты і астатні свет, што будзе адбывацца. І ёсць такія асноўныя нейкія такія цікавыя высновы з гэтай тэорыі. Так? З тых двух пастулатаў, скажем так, ісцін, якія прыносіць Эйнштэйн. Трэба сказаць, што ён асоба ніякія ўраўнення прямо такі новыя не вынаходзіў. Накшталт, ён проста сеў і падумаў. Яму не трэба было, як іншым навукоўцам, пісаць шмат ураўнанняў, штосьці выводзіць. Ён проста скамбініраваў две думкі. Для мяне гэта настолькі захапляльна, што падаецца, вау, калі проста чалавек мог з такім чыстым розумам сесці і яго там вось асеніла, ён прыдумаў такое, значыць, магчыма, каб пайсці далей у розных фізічных тэорыях, мы таксама штосьці упускаем, да? Пакуль няма таго чалавека, который возьмет і скажа, так, это не трэба, а вось гэта пару трэба, і з гэтага раз і склеіцца штосьці новае. І цяпер ёсць такі прынцып адначасовасці. Как мы бачылі ў першым парадоксе тычкі і адрыны, што ў розных сістэмах адліку, якія рухаюцца з рознымі хуткасцямі, будзе немагчыма параўнаць па часе некую падзею. Так? Вось калі мы з вами зараз знаходзімся в этом зале, мы можем сказать, вот это зале, система адліку. Значит, все, что будет отбываться, вот там господи, колькі там у нас, вось прям вось зараз, да, оно будет отбываться адначасова. Все, что будет, але мы не можем параўнаць гэты час і тое, што адбудзецца зараз з каким-то з іншай залей, з іншым пакоем. Там час рухаецца па-іншаму, в залежнасці ад таго, з якой хуткасцю будзе рухацца іншы будынак, іншая зала. Вядома, калі мы робім дапушчэнне, што на Землі все рухаюцца з аднолькавай хуткасцю, мы тады можам сказаць, да, добра, тады мы, так і быць, можам параўнаць час на Землі у розных пакойчыках паміж сабой. Але розны пакойчык – гэта свая сістэма адліку. І атрымоўваецца, што у нас, да, вось гэта і ёсць адначасовасці. Раней час падаваўся такім, што гэта нейкая такая субстанцыя, якая проста вось, она для ўсіх аднолькавая.
так? Что яна как бы вось час такі грандыёзны, ён просто толькі ідзе наперад, равнамерна ідзе там паступова, для ўсіх аднолькава. А апынулася, што для розных аб'ектаў, якія рухаюцца з рознай хуткасцю, час ідзе па-рознаму. І вось зараз мы паглядзім тоже, як ён ідзе. Ну, крыху пазней, зараз параўнанне маштабаў, гэта тое, што мы пабачылі на гэтым першым парадоксе, гэта то скарачэнне даўжыні. Гэта формула, так? Крыху формула, нават люблю глядзець на формулы, іх ёсць штосьці такое магічнае. Ну, тут нічога складанага няма, тут просто кажется про тое, што новая даўжыня будзе равна старой умножыць на нейкі коэфіцыент, который выглядае вось так. Самае асноўнае ў гэтым коэфіцыенце гэта тое, што тут ёсць c гэта хуткасць святла, а v гэта хуткасць нашага аб'екта. І вся прелесть вось гэтай теоріі апынулася ў тым, што тады ж адразу у іншых навукоўцаў былі пытанні: так, а мы ж вось дагэтуль, до 20-го стагоддзя, мы ж толькі все вот по галілеевскім формулам лічылі, все было добра, ну, ніякіх праблем не было. Як же ж цяпер быць з новымі формуламі? Апынаецца, што калі хуткасці павольныя, а можна сказаць, што рух таго ж цягніка, рух чалавека, который ідзе, гэта вельмі павольны рух, калі параўнаць з хуткасцю святла, так? І атрымоўваецца, што гэты коэфіцыент вельмі маленькі. І гэта вось вся штука, да, весь корень, ён амаль не адрозніваецца ад единіцы, а значыць, у нас даўжыня захоўваецца такой же, якой была. І мы, калі хуткасці вельмі павольныя гэта ў межах механікі вось земной, якую мы назіраем, то все галілеевскія формулы, яны даволі добра адлюстроўваюць істинную справядлівасць, як яно ёсць. Ніякіх праблем няма. Нам спатрэбіцца гэта формула, калі мы хочам падлічыць, як будуць рухацца аб'екты з вельмі вялікай хуткасцю. Наступная формула параўнання гадзіннікаў. Гэта таксама вельмі цікава, мы потым паглядзім, як яно ўздзейнічае, ну, накшталт таго, што калі мы з вами сидим и не рухаемся, и назираем за объектом, который рухается вельмі хутка, некий человек сел в машину и поехал с хуткостью, якая наближается до хуткости святла, то тады час у гэтага человека будзе ісці паволей. Але ён не будзе гэта адчуваць. Ён не будзе адчуваць дыскамфорта. Ён просто, калі ён прыпыніцца, у яго пройдзе менш часу, чым у нас з вами, так? Потому что мы з вами сидзелі на месцы. У гэтым ёсць менавіта гэты цікавы эфект з часам. Як з ім, ну, можна назіраць яго, называецца. Калі у нас ёсць адлегласць у 100 световых год, то тады, калі мы маем хуткасць, вось вы можете побачыць, то есть 3 таких варыянта цікавых. Калі мы маем хуткасць, которая равна 0,99 от хуткасці святла, да, крыху не дастае до хуткасці святла, но менавіта на такую велічыню, то прыкладна нам спатрэбіцца 14 светлавых год, каб дабрацца 14 год, ну, прыкладна при такой хуткасці, каб дабрацца вось гэтая адлегласць, да, 100 светлавых, першы знак, это 100 светлавых год. Адлегласць 100 светлавых год, аб'ект, які рухаецца вельмі хутка, можа преодолець за 14. Калі ён будзе рухацца яшчэ хутчэй, 0,99949, то толькі за год преодолее. Калі ж будзе рухацца, ну вось вы бачыце, вельмі шмат дзевятак, чым бліжэй, тым скарачаецца адлегласць больше, так? А для света адлегласць скарачаецца вообще в 0. То есть, по сутнасці, для светлавого луча он імгненна дасягае адразу все краі сусвету, да? Наколькі там дазваляе гравітацыя, гэта карацей, імгненна. І мы зараз можем паглядзець з вами такой невялічкі відосік. Я его просто патлумачу, тут шмат каментараў відосікаў, што накшталт, о, да, ён, конечно, прыгожы, но я так нічога не зразумеў. І таму мы можем глянуць і потым патлумачу, што ў яго.
організатору присутніче, буду вдячна, тоді ви допоможете. Можна просто прочитати, а на англійському просто з субтитрами. A star that is 10 light years away, then return to Earth at the same speed. As they prepare to part ways, the twins wonder what will happen when they're reunited. Since a light year is exactly the distance light can travel in a year, Stella's journey should take 23 years. But from having studied special relativity, the twins know it's not that simple. First of all, the faster an object moves through space, the slower it moves through time, compared to an unmoving observer. This relationship can be quantified with something called the Lorentz factor, which is defined by this equation. And secondly, the length of a moving object as measured by an observer at rest will contract by the same factor. At 86.6% the speed of light, the Lorentz factor is 2, meaning time will pass twice as slowly aboard the spaceship. Of course, Stella won't notice time slowing down. That's because all time-based processes in the ship will slow down as well. Clocks and electrical devices, Stella's biological activities including her rate of aging and her perception of time itself. The only people who could notice time on the moving spaceship passing slower for Stella would be observers in an inertial or non-accelerating reference frame, like Terra back on Earth. Thus, Terra concludes that when they meet back on Earth, she'll be older than Stella. But that's just one way of looking at things. Because all movement is relative, Stella argues it would be just as valid to say her spaceship will stand still while the rest of the universe, including Terra, moves around her. And in that case, time will pass twice as slowly for Terra, making Stella the older twin in the end. They can't each be older than the other, so which one of them is right? This apparent contradiction is known as the twin paradox, but it's not really a paradox. Just an example of how special relativity can be easily misunderstood. To test their theories in real time, each of the twins agrees to send a burst of light to the other every time a year has passed for them. Unlike other objects, the speed of light is always constant, regardless of an observer's reference frame. A light burst sent from Earth will be measured at the same speed as a light burst sent from the spaceship, regardless of whether it's on its outbound or return trip. So when one twin observes a burst of light, they're measuring how long it took the other twin to experience a year passing, plus how long it took for the light to travel between them. We can track what's happening on a graph. The x-axis marks distance from Earth, and the y-axis tracks the passage of time. From Terra's perspective, her path will simply be a vertical line, with distance equal to 0, and each tick on the line equivalent to a year as she perceives it. Stella's path will stretch from the same origin to a point 11.5 years in time and 10 light years in distance from Terra, before converging again at 0 distance and 23 years' time. At her first 1-year mark, Terra will send a pulse of light from Earth towards Stella's spaceship. Since light takes a year to travel 1 light year, its path will be a 45-degree diagonal line. And because Stella is travelling away from it, by the time the light catches up to her, over 7 total years will have passed for Terra and over 4 for Stella. By the time Stella observes Terra's second burst, she will already be on her return journey. But now, since she's moving towards the source of light, it will take less time to reach her, and she'll observe the bursts more frequently. This means that Stella observes Terra aging slowly for the first half of her journey, but aging rapidly during the return half. Meanwhile for Stella, it seems as though Terra, the destination star, and the whole universe are moving around her. And because of length contraction, Stella observes the distance between them shrinking by a factor of 2. This means each leg of the trip will only take about 6 years from Stella's perspective. When she sends the first signal to Earth, 2 years will have passed for Terra.
Stella will send 4 more light bursts during her outbound journey, each one from farther away. By the time Terra observes the first pulse from Stella's inbound journey, over 21 years will have passed for her. For the rest of Stella's return home, Terra receives multiple light bursts each year. Thus, Terra observes Stella aging slowly for about 90% of their 23 years apart, and aging rapidly during the last 10%. This asymmetry accounts for why the paradox isn't really a paradox. Although each twin witnesses time both speeding up and slowing down for the other, Stella sees an even split, while Terra sees Stella aging slowly for most of the time they're apart. This is consistent with each twin's measurement of the space voyage, which takes 23 Earth years, but only 11.5 as experienced aboard the ship. When the twins are reunited, Terra will be 43 years old, while Stella will be 31. Where Stella went wrong was her assumption that she and Terra had equal claim to being inertial observers. To be an inertial observer, one has to maintain a constant speed and direction relative to the rest of the universe. Terra was at rest the entire time, so her velocity was a constant 0. But when Stella changed her direction for the return journey, she entered a different reference frame from the one she'd started in. Terra and Stella now both have a better understanding of how space-time works, and as twin... Тут ось вже все, основна думка була сказана. І вертаємося, вже не так шмат. Заключається парадокс, коли коротко. То один близнятка знаходиться на Землі, в той час, коли другий близнець відправляється в космос. Так? І він летить з худкістю, яка наближається до худкості світла. І тут отримується у чим менавіта парадоксальність цієї ситуації. У тим, що ми спочатку думаємо, що той, який сів на космічний корабель, гэта близнятка і з'являється тим, у кого час запавольвається. Але ж, коли ми поглядимо з іншого боку, з пункту гледжання чоловіка в космічному кораблі, ми можемо поглядіти на ситуацію інакше, що на кшталт гэта космічний корабель, ён в космосе нібито висел на одном месте, а эта Земля, да, отдалилась от его, и потом наблизилась, коли он вернулся. Так? Мы же можем разглядать кожний рух як односний, так? Значит, мы можем сказать, что то, что не рухается, это наш космічний корабель. И тоді подається, що ситуація відворотна, що гэта ж чоловік на Землі рухається з такою великою худкістю, значить, ён мусить мець ось гэта скорочення часу. І гэта было насамрэч невырашальнай задачай. І трэба сказаць, што там было напісана, увогуле Эйнштэйн гэта вынайшаў вось гэта першае, то, што мы з вами до близнятка вось гэта глядзелі вось гэту всю теорию Эйнштэйна, то, што вось гэтыя пастулаты, которые он придумал. Гэта спецыяльная теория адноснасці, іх всего 2. І адказам на вось гэту праблему стала агульная теория адноснасці, новая теория гравітацыі. Першую теорию гравитации Ньютон придумал, как вы ведаете, то, что все тела там падают на Землю, и он это описал своим уравнением. А тут будет новая теория гравитации. У 905 году Эйнштейн написал вот эту теорию, треба отзначить, что ему было 26 год, и он хотел працаваць в университете, выкладаць физику, что-то такое, але его не взяли, потому что он там посварыўся з наставниками, и он працаваў у патентным бюро. Тем не менш, гэта до того, что неважно, кем вы працуеце, калі вы любите науку, то вы можете рабіць адкрыцці. Вось. І ён робіць описание. Ой, эта штука не работает теперь. Тоді зараз включу наступний слайд. Дає нам отказ на ось эту непонятную ситуацию с парадоксом близнята, на кшталт, а хто ж рухається, так? І тут уже не буде отказу такого, як було з парадоксом тички і адрини, що кожний правий. Тут, справді, оказується правим той, хто застається на землі, так? Ну ось як у тим мультику Терра, яка застається на землі, яна постареє більш, у її час рухається худшей, а Стелла, яка летить до Зора, у її час буде рухатися марудні. Чому так відбувається? І ось тут
ввогуле гэта ўжо пачынаецца вельмі цікавая сітуацыя, што час насамрэч запавольваецца не толькі ад таго, з якой хуткасцю рухаецца аб'ект, але час запавольваецца, калі мы маем паскарэнне ці замедленне. Так? Вось касмічны карабель, яму каб кудысьці далецець, яму трэба разагнацца. Калі ён быў на зямлі, то вядома, спачатку ён ніяк не рухаўся, ён проста стаяў, так? Хуткасць была 0, а потым яму трэба было вось разагнацца да вялікай хуткасці, блізкай да хуткасці святла, і вось тады ён уже на ёй паляцеў. І вось гэты разгон, да, вось гэта і ёсць паскарэнне. І вось калі мы адчуваем паскарэнне, у нас запавольваецца час. Але Эйнштэйн пайшоў яшчэ далей. І тут, як гэта звязана з гравітацыяй? Кожны з нас, калі вы памятаеце, да, есть такая формула, может не памятаеце, страшно, да, что сила, з якой чалавек прыцягваецца, да, до Землі, равно масса умножить на G. G – это коэффициент свободного падения тела. Да? Калі мы любое тело запустим, кинем, опустим, и оно будет рухаться до Земли с аднолькавым паскарэннем. Неважно, якое вялікае тело, цяжкае, и оно будет рухаться с аднолькавым паскарэннем. Дык вось, ён параўнаў, што вось гэта паскарэнне G, прыцягненне да зямлі, яно есть таксама і паскарэнне адначасова. У гэтым вельмі такая цікавая сітуацыя. Атрымоўваецца, што мы з вами не адчуем розніцы. Калі мы будем просто в космическом пространстве, калі бы нас зараз вот в этой комнате взяли бы и отправили в космос, и мы бы рухались с паскарением, равным этому же G, мы бы точно так же себе вельмі комфортно адчували, нібыта мы сидим на земле и адчуваем вось гэта G на земле. Так? Это гучыць, конечно, G весь час не вельмі. Тым не менш, атрымоўваецца, што чалавек не можа адчуць розніцу, і такім чынам гравітацыя, вялікія масіўныя, гравітацыя, значыць, маса, якая уздзейнічае на аб'екты вакол, целы, якія маюць вельмі вялікую масу, так, яны будуць там прыцягваць іншыя цела, не уздзейнічаць на них. І вось тут показана, вось, напрыклад, Земля. Ну, гэта Земля масіўны аб'ект, вядома, адносна чалавека, але не такі масіўны, калі параўноўваць з рознымі зоркамі. Дык вось, будь то Земля, будь то яшчэ больш вялікія зоркі, яны змяняюць прастору і час вакол сябе. І вось тут, так, вядома, такога мы з вами в космосе не пабачым. Гэта просто такі абстрактны малюнак мастака, але такім чынам можна уявіць, што прастора і час змяняюцца вакол масіўных аб'ектаў, нібыта, ну вось як так, нібыта прыгінаюцца. Так? І ідём далей. Як гэта? Ну, зараз я раскрыю эксперимент, а яшчэ пара других экспериментов. Атрымоўваецца, што калі аб'ект знаходзіцца на Землі, у яго час ідзе павольней, чым калі ён будзе, напрыклад, в самалёце летець. Так? Калі вы леціце на самалёце, у вас будзе ад таго, што ён далей ад Землі, ад гравітацыі Землі, час будзе рухацца хутчэй, ужо ад гэтага. Гэта ўжо падаецца вельмі незвычайным. Так? Калі вы ввогуле палеціце там космос, то час будзе рухацца хутчэй, чым ён на Землі. Так? Таму што гравітацыя Землі змяняе тое, як бежыць час. Адзін з такіх цікавых эксперыментаў, які таксама быў доказам вось гэтай агульнай тэорыі адноснасці, тэорыі гравітацыі, гэта пра тое, таксама, як сонейка, напрыклад, змяняе ход луча ад нейкай зоркі. Вось там вы можете пабачыць зверху дзве зорачкі намаляваны, адна з них, там, дзе жоўценька справа, ад мяне справа, у вас слева. Гэта тое, дзе насамрэч зорка, а тое, дзе белае, это там, дзе яна падаецца. Таму што луч света, які летіць ад зоркі, он изгибаецца ад масы Сонца. Гэта таксама вельмі незвычайна, тым не менш, гэта потым, калі вам будзе яшчэ цікава, но не сёння,
Можна зустрітися і поговорити, ось, наприклад, про різні такі великі зорки, масивні об'єкти, чорні діри, по сутності. Ось ця теорія гравітації, вона посприяла розвитку теории про черные дыры. И при одном из сонячных затмений, что было в 2019 году, некоторым науковцам удалось это, все сфоткали небо, да, сфоткали зорки и поравнали с этими зорками, але без сонячного затмения, коли уже была ночь. Поравнали и побачили, что зорки находятся крыху в інших местах. И тогда, вони поравнали это с теми выліченнями, что были относно этой теории, и у них нібито сошлося, що справді воно працює. Гэта адзін з таких таксама цікавых экспериментаў. Калі у вас ёсць пытанні, задавайце. Адзін з яшчэ, гэта ўжо апошні слайд. Далей будзе што прачытаць. І вось таксама цікавы эксперимент был двух навукоўцаў. Яны сели, купили билеты на самолеты, взяли с собой атомные годинники. Атомные годинники вельми докладные. И на одном яны полетели в самолете по руху Земли, да, на всход, а на другом самолете яны полетели супроть руху Земли, на заход. Потом яны вернулись и поравнали их эти годинники поміж собой, и поравнали с годинниками, які они покинули на Землі, як час йшов на Землі. І ось тут отрималося в цьому експерименті, по їх підлікам, був ефект и от теории, вот этой первой, да, теории Эйнштейна, самая основная специальная теория, и эффект от теории гравитации. От первый эффект это то, что коли у нас по руху самолет рухався, то тоді його худкость, час заповолювався. Коли супроть руху, час поскорався. А яшчэ на гэты самолеты паўздзейнічала, як высока яны летели, так, што на кшталт яны былі крыху далей ад Землі, і значыць, у іх час паскараўся крыху. І сапраўды яны проста параўналі гадзіннікі крыху адрознівались мікрасекунд. Гэта не так значна, шчыра сказаць, але гэта ўжо было такой падставай паглядзець, што да, гэта теория работает. Есть разные, конечно, новые уже теории, которых хтось спробує доказати, що там уже теорія Ейнштейна недокладна, але такого я, щиро кажучи, не бачила, як я на 10 не працювала. І, принаймні, все, що ограничується теми розповсюду сигналів, так? Ми хочемо передати якийсь сигнал, то худкость сигналу не може перевищати худкость світла. Основна ідея була така, що худкость світла вельми висока, її ніхто не може перевищити. Потім знайшли некоторые частицы, які нібито можуть її превысить, але з допомогою гэтых частиц передати сигнал не удастся. Так? То есть худкость передачи сигнала буде все равно меньше за худкость світла. Далее можете по ожиданию, вот зараз покажу пару книжечек, яких я прочитала, и меня вельми натхнили. Можете почитать некалькі книг. Там вельми цікаво зв'язується теорія відносності ще з іншими темами, іншими новими теоріями. І, принаймні, є просто невероятные теории, які кажуть про те, що коли удасться все ж таки передавати сигнал нібито худший за худкость світла, то тоді ми можемо вернутися ввогуле в минуле. Так? А коли простори і час іскривлені, що вони не гладкі, як ми собі уявляли, да? Коли є ось масивний об'єкт, нібито Земля, і простори і час прогибається, искажається вокруг, то може ще десь є у космосі які спеціальні ще там изгибы гэтай просторы часу, і калі мы знойдзем адзе яны ўвогуле ёсць, то мы зможам там вандраваць у часе. І сапраўды людзі пішуць навуковыя работы нават па тэмам там машынаў часу, хаця гэта выглядае просто вельмі нереалістычна. Тым не менш. Вось, да, раю пачытаць. Я таксама даволі скептычна ставілася да Стівена Хокінга, вельмі папулярны письменник, але он классно пишет, еще шмат жартуя, просто вау. Еще пару некальких, первые 3 книги, это для всех, кто ввогуле пожидает. 4-ю я знайшла в библиотеці, коли я читала, там было написано для школьников старших классов, але коли я читала, я зрозумела, что, о, блин, там куча графиков, там, для, ну, там 70-х, 60-х эта книга.
Савецкага звяза, і ты разумееш, што школьнікі старэйшых класаў былі разумней за цябе. Там сапраўды вельмі добры ўзровень, ён высокі. Можна пры жаданні таксама пачытаць. Гэта дасяжна, проста трэба крыху задраціць час на разуменне. Ну, вось в цэлым і ўсё. Калі у вас ёсць пытанні, я з радасцю паспрабую на іх адказаць. Ці калі ёсць нейкія каментары таксама, гэта апошні слайд. Я спробовала своим сябрам и коллегам распровести теорию односности. Вот я сидела там у нас на базе молодой организации «Фаланстер» человек 5-6. И вот я им рассказала, так же, как и вам, и задавали питания. И самое было приемно, когда девушка сказала: «О, теперь я ведаю, как заховать свою молодость». И это так само было классно. Спробуем это записать на видео и потом выкласти, и хочу больше людей послухать, что все про физику. Да, буду рада, коли є питання. Коли нема, так само все чудовно. Так. Это очень глобальный вопрос. Ну, например, в одних часах время измеряется для какого-то процесса, скорость чего-то. Там щось про розпад неких атомів, здається, да. Ага, ось, да, 137. 133? Да? Ну, добре. Я верю на слово. И, ну, интуитивно кажется, что эти часы — это как тоже какая-то система, которая в этом корабле, которая тоже какая-то система, но, тем не менее, наш процесс в атомах влияет на ускорение гравитации, с чего этот процесс медленнее и быстрее, или как почему. Ну, просто годинника может быть любой периодичный процесс, любые, да, вось у нас то, что механическая годинниковая стрелка рухается, але гэта может быть вось у дадзеным выпадку яшчэ ёсць атомныя гадзіннікі, может яшчэ хтосьці ведае, якія яшчэ ёсць гадзіннікі. Раней былі вадзяныя гадзіннікі, да, там як вода там скатываецца, штосьці яшчэ. Ну, накшталт мы прымаем як дапушчэнне, што калі б гэты гадзіннік стаяў, ці песочныя гадзіннікі, да, як песок скатываецца. Вядома, можна паставіць два гадзінніка і сказаць, но песок у них все ж таки розны, да, і тут песок крыху іншы ад гэтага. Вядома, яны сапраўды будуць крыху розныя. Тым не менш, робіцца дапушчэнне, што калі б яны стаялі на зямлі, то яны бы аднолькава, ну, выпущены на адным заводзе, атомныя гадзіннікі, яны б давалі адзін і той же час, а тут яны даюць все ж таки розныя. І, вядома, гэта быў такі адзін з эксперыментаў, які правялі вось гэтыя ребята, і ён быў адзін з самых, напісана было, танных, гэта было дёшава купіць всего лишь билет на самолет і палетаць просто з гадзіннікам, ну, у параўнанні з нейкімі іншымі эксперыментамі. Вось. Вядома, гэта зноў жа, мы заўжды разглядаем любы доказ, все роўно ў нейкіх рамках, да? Нам трэба паверыць, што гэтыя гадзіннікі ідуць аднолькава, хоць 10. Вось. Ну, вось это тое, як я гэта вось магу патлумачыць. Дзякую за пытанне. Ну, я згодна. Тут, калі пачынаць яшчэ больш чытаць гэта, падаецца ўвогуле неверагодным, як гэта ўсё адбывалася. Нічога. Чым больш чытаеш, ты просто, ну, мне так физика просто подается позитивной, да, вось бывает, глядишь новины, там что-то мрачно, а почитал книгу по физике, о, класс, хочется жить, хочется робить открытивость, это я вось раю, як настрой не вельмі, почитать книгу по физике, такую науково-популярную. Добре, а у вас питання? Можно, например, с вашей точки зрения, я абсолютно не физик, как бы вот соприкоснулась, для меня это какое-то волшебство, про то, что вы рассказали. И сейчас все в последнее время говорят про наше время, что оно ускоряется. Как это можно перевести на ваш язык и перевести на язык обывателя вот, в рамках вашей теории? Цікаве питання. Я, напевно, не маю на його прямо такого отказа, але тут что чим об'єкт худшее рухається, хоча його часто замедляється, а не паскрається. Ну, тут атрымоўваецца, што гэта ўвогуле тэорыя, она мае філасофскае значэнне, і тады розныя філосафы ўжо могуць абапірацца, што накшталт, калі вы рухаецесь хутка, вы энергічны чалавек, вы робіце шмат справаў, то вы паспяваеце яшчэ больш. Да? Ёсць такія бытавыя фразы, што калі
тебе падаецца, што у тебя там шмат справаў, ты ад адной адмовіўся, у тебя іх таксама шмат, і ад второй адмовіўся, у тебя іх зноў шмат. Так што ты можаш зрабіць 5 справаў за дзень, можаш одну, і калі ты зробіш 5, ты іх зробіш класна. Зробіш одну, тебе падасца, што ты 4 бы яшчэ не паспеў, мама. І тут, хутчэй, для мяне ўласна гэта накшталт, чым хутчэй ты штосьці робіш, чым больш у цябе ёсць жаданне спазнаць новага, зрабіць больш справаў, тым гэтая справа у тебя дакладна получится, і ты зробіш іх усе і прачытаеш больш кніг. А калі ты будзеш лежаць на диване, на канапе, тады, мабыць, ну, ты как бы іх хутчэй састарэеш і нічога не зрабіўшы. Вось я бы хутчэй з гэтай бытавой сітуацыяй вось параўнала. Ну, а вось непасрэдна з вашай, не ведаю, можа хтосьці тут з прысутных можа как-то пракаментаваць, я буду вдячна. Ну, я не паспею. Ну, вот возникло, мне кажется, если вы бы, например, тоже там с людьми, которые в теме, например, выступили на TED белорусском, мне кажется, ну, лайков бы набрала и просто. Дякую, дякую. Ну, гэта тема для всіх, так? Хто хоче виступити на тезі по гэтай темі, гэта адкрыта. Ось. Добре. Так. Свет, спасибо огромное. Андрей, открыла занавес. Дякую, дякую, Оля, дякую. Спасибо огромное, с удовольствием поняла свой мнение. Вельми приємно, рада вас бачити, рада вельми. Так. Є питання? Можно ли утверждать, что времени как физического явления не существует, это сугубо математическая величина? Ну, слухайте, мы можем как бы, да, спекулировать гэтым, это нормально. Тут питание, что, знову ж, как и разные науковцы, коли вони просто пишут свои книги, они кажут, ось, коли мы зададим питание, что такое час, никто не может на его отказать, так? Нет, почему это известно? Это количество расстояния, получается, что разделенное на скорость. Да, ну ось ми можемо тільки взяти 3 величини, і ми їх мацаємо з різних боків, так, і спробуємо знайти. Ну, відомо про час є ще зв'язаний вельми моцно з поняттям ентропії, да, з поняттям хаоса. Це так само велика тема моя улюблена про ентропію, можна особливо розповідати. І тут вже по сутности напрямок часу показывает, ну, напрямок развития истории, это вельми цікаво. Ну что ж, уже я, как сказать, я не даю значення часу, я как бы спробую свойства які його зараз вичленити, які вельми не подобні на інші, і можна назвати це як завгодно, але вони є, так? Свойства, що час іде в один блок, так? То, що ось він може бути різний для різних хуткостей, це то, що винайшов Ейнштейн, так? То, що сказати, що часу ввогуле нема, ну, можна сказати, що його нема. Ну, тоді що ж замістив ось, да? Ну, так, певно, я би ось теж. Это, мне подається, у вас уже такое больше философское питание. Хотя, конечно, физики частково отказывали на философское. Но я не так сильно у философии, тому я буду вдячна, коли ви тут, може, скажете некое важкое слово. Ось. Да. Еще было бы интересно послушать, как эта теория связана с квантовой и с теорией струн, чтобы какой-то предпринимать масштаб. Да, что где не работает и что не работает. Так само цікаво, я з удовольствием 2 рази починала книгу по теорії струн. Тяжело, блін, жесть. Ну, цікаво, але тяжко. Просто потім забуваєш спочатку, мислі не слінковуються, ну, треба ще посмотрети. Хочеться розібратися. Я так понимаю, там же есть какие-то вопросы, на которые это не отвечает, то есть хотелось бы понять, на что не отвечает и какие там возникают. Да. То есть, да, мои думки подобные, мне так само хочется разобраться. Коли я разберусь ранее за вас, я, может быть, спробую еще некую такую лекцию провести. Коли не, робите вы. Ну, важно, что как бы, просто мне подається, как хтось з цієї теми подимав, і тоді може відбудеться какое-то коло не вельми академічне, да, яке зацікавлено у науці, щоб наука була більш як досягненням просто кожного, так? Бо, конечно, коло людей, які в науці, я не настільки ось там, що у них немає часу, особо ожидання, как бы закрывать эту отлеглость поміж собой и простыми людьми. Мне подается, просто этого не хапает. Тому вообще я как бы ось призываю, коли хтось хоче рухатися у темах ось фізичних,
рабіце лекцыі, расказвайце то, што вы зразумелі. Калі штосьці неправільна зразумелі, ну, правят вас, то мы зразумеем усе разам крыху болей. Ну, якщо, можете ці написати на e-mail, ці просто ко мне подойти, буду рада погутарити, ці познайомитися просто. Ось. Так що всім дякую.